Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра Евангелие паводле Лукі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. 100 гадоў таму з'явіўся пераклад Евангелія на беларускую мову. Гэта быў першы пераклад на сучасную беларускую мову. Раскажыце пра значнасць падзеі. Сапраўды, ў 1926 годзе выйшаў першы беларускі пераклад Евангелія на сучасную беларускую мову. Гэты пераклад стаў пачаткам з'яўлення многіх тэкстаў на беларускай мове, тэкстаў Бібліі, Святого Пісання. І таму ў гэтым годзе, 2026 годзе, мы святкуем год беларускай Евангелія, адзначаем. Таму што, канешне, падзея вельмі значная. Да таго ж дадаецца падзея 450-гадовай даўніны, калі ў 1576 годзе выйшла Евангелие Васіля Цяпінскага. Вось там 2,5 Евангелія выйшлі ў перакладзе Васіля Цяпінскага, і гэта Евангелие ў перакладзе Дзекуцьмалея Луцкевіча так супала, што вось два юбілеі, таму год беларускай Евангелія і стагоддзе першае сучаснага беларускай Евангелія. Давайте прадставім нашим слухачам перакладчыкаў. Перакладчыкі Евангелія, якое выйшла ў 1926 годзе, гэта Лукаш Дзекуцьмалей, пастар Берасцейскай баптысцкай царквы, і Антон Луцкевіч быў лідарам беларускага нацыянальнага руху, беларускага нацыянальнага адраджэння, адным з заснавальнікаў газеты «Наша доля», «Наша ніва». Трэба сказаць пра Лукаша Дзекуцьмалея, што ён нарадзіўся ў 1888 годзе на Слонімшчыне. Сёння гэта Дзятлаўскі раён Гарадзенскай вобласці. Рана страціўшы бацькоў, ён атрымаў педагагічную адукацыю, выхаванне, і ў 1911 годзе навярнуўся да Господа, пакаяўся і стаў евангельскім веруючым. У 1916-1921 годзе ён нёс служэнне ў горадні. Ён займаўся арганізацыяй царквы гарадзенскай баптысцкай, ён займаўся беларускім школьніцтвам, ён рабіў таксама пераклад Бібліі на беларускую мову. Маецца на ўвазе, што першае Евангелие паводле Марка было перакладзена ім ужо ў 1921 годзе. А пачаў ён перакладаць хіба ў 1912 годзе. Польскія ўлады забаранілі яму жыць у горадні, і ён у канцы 21 года 1900 пераехаў у Берасці. І вось тут ён заснаваў царкву і разам са сваёй жонкай працягнуў пераклад Бібліі на беларускую мову. У 1923 годзе да супольнасці сям'і Дзекуцьмалеяў далучыўся Антон Луцкевіч. І вось тады пайшлі беларускія пераклады адзін за адным. У 1926 годзе было надрукавана Евангелие паводле Лукі, у 27-м Евангелі паводле Мацвея і паводле Яна, а ў 28-м Евангелие паводле Марка. Першая перакладзена выйшла апошнім. Выданне было здзейснена ў Лодзі у выдавецкім таварыстве «Компас». Дзекуцьмалей, ён скончыў свой жыццёвы шлях у Гданьску, у Польшчы 1955 годзе. Антон Луцкевіч, ён нарадзіўся ў 1884 годзе, як я ўжо казаў, быў заснавальнікам беларускіх газетаў, беларускай прэсы, публіцыстам, прэм'ер-міністрам Беларускай Народнай Рэспублікі, быў кіраўніком беларускага выдавецкага таварыства, выкладчыкам Віленскай беларускай гімназіі, і ён скончыў свой жыццёвы шлях у Саратаве ці пад Саратавам 1942 годзе. Гістарычныя умовы з'яўлення перакладу. Умовы былі вельмі цікавыя. Пачатак 20-х гадоў гэта ўздым беларускага нацыянальнага адраджэння ў заходняй Беларусі. І трэба сказаць, што на той час не было ніводнага агульнадаступнага біблейскага тэксту на беларускай мове. Ужо на пачатку 20-го стагоддзя, яшчэ да Першай сусветнай вайны, мноства было бібліяў па-польску, мноства было бібліяў па-руску, бібліяў па-літоўску, латышску, эстонску, па-украінску, па-калмыцку, па-кіргізску і гэтак далей. Велізарная колькасць біблейскіх тэкстаў, яна была створана суседнімі народамі і далёкімі народамі ад нас пры дапамозе замежных біблійных таварыстваў. Але беларускага Евангелія не было ніводнага. І тут княгіня Магдалена Радзівіл, яна кінула кліч. У 1913
годзе, што трэба даць народу святое пісьмо на беларускай мове. Гэты кліч падхапіў баптысцкі служыцель Лукаш Дзекуцьмалей. І вось было ажыццёўлена першае Евангелле. Ішло таксама вялікае евангельскае прабуджэнне. Стваралася маса беларускіх евангельскіх цэркваў, і не было беларускай Бібліі. І многія служыцелі казалі, што немагчыма евангелізаваць беларускі народ без беларускай Бібліі. І гэта выданне было адказам на патрабаванне часу. Андрусь, міжнародны аспект перакладу. Міжнародны аспект заключаўся ў тым, што многія людзі з многіх нацыянальнасцяў яны далучыліся да гэтай справы. У першую чаргу гэта Вальдэмар Гучча, кіраўнік выдавецкага таварыства «Компас» у Лодзі, таму што ён жыў у Польшчы і быў блізкім сябрам Дзекуцьмалея. Пазней Уілфред Вайзман, гэта сакратар біблейскага таварыства на паўночнай і ўсходняй Еўропу, брытанскага і замежнага біблійнага таварыства. Уілфред Вайзман. Пасля пастар Джон Віт, які быў метадысцкі пастар, ён быў шведскага паходжання, жыў у заходняй Беларусі. Ён таксама далучыўся да таго, каб брытанскае таварыства падтрымала друк Бібліі на беларускай мове. І нават парламенцкі сакратар Уінстона Чэрчылля, Александр Маккалюм Скотт. Таму ускосна да беларускай Бібліі мае дачыненне нават сэр Уінстон Чэрчыль, будучы знакаміты прэм'ер-міністр Великабрытаніі. Якасць і папулярнасць Евангелія паводле Лукі. Якасць была праверана рэцэнзентамі. Было 3 рэцэнзіі напісана на гэтае выданне. 2 з іх былі ў часопісах такіх светскіх, адзін у рэлігійным, вось такія воскрэсныя чтення праваслаўныя. Усе рэцэнзенты заходзяць на адным, што вельмі добрая мова перакладу. А мова, якая спалучала розны лексічны матыў з розных рэгіёнаў Беларусі. Напрыклад, з Віленшчыны, там, дзе жыў Луцкевіч, і з Берасцейшчыны, дзе жыў Лукаш Дзекуцьмалей. На той момант гэта быў адзін з самых папулярных перакладаў, ён быў адзіны фактычна. Надрукавалі спачатку 35 000 асобнікаў, а пазней брытанскае біблейскае таварыства сказала, што трэба яшчэ 10 000, бо гэтыя хутка разышліся. Да гэтага часу ў баптысцкіх сем'ях на Берасцейшчыне сустракаюцца евангеліі ў якасці такой сямейнай спадчыны. Які ж беларускі пераклад Бібліі выбраць? На сённяшні момант ёсць шэраг беларускіх перакладаў. Вось мой асабісты першы беларускі пераклад — это якраз пераклад Дзекуцьмалея Луцкевіча. Новы запавет, які ўпершыню выйшаў у 1931 годзе. З гэтага фактычна я пачаў спазнаваць Слова Божае. А на сённяшні момант я карыстаюся перакладам Антонія Бокуна, які быў зроблены ў 2023 годзе. Ёсць пераклад Васіля Сёмух, ёсць пераклад Уладзіслава Чарняўскага. Для беларускага верніка, для беларускага чытача ёсць выбар. Ну, моя асабістая рэкамендацыя, канешне, гэта пераклад пастара Антонія Бокуна, якім я карыстаюся на штодзень. Але тут, як кажуць, ёсць выбар. Сёння мы прыгадвалі знакаміты пераклад біблійных тэкстаў. Насамрэч, пытанне не ў перакладзе, а ў змесце. Калі змест важны, тады кожны пераклад неабходны. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!